Пу-пу-пу. Вітаю, шановне господарство. Так, працягваем ганьбіцца, забураны стрым, геймплей, усё астатняе. Мне здаецца, я нічога не вывезу з апошняга разу, але будзем змагацца. Пратэсты гэта такая штука. Так, чатик. Новая спасылка. Але, як заўжды, нікога яшчэ няма. Мы тут утрох сядзім. Добра. Цягнуць не будзем. Пачынаем сіндикат. Вітанышкі, вітанышкі. Ох, я нават не ведаю, як разруліваць гэта ўсё. Што там адбываецца. Не, ну, уласна, гэта забурана ўсё там. Не трэба было падаткі павялічваць. Так, а які з гэтых? Ой, які біін? Першы ці другі я захоўваў. Ай, насамрэч гэта не мэтазначна так. Консент. Так, я штосьці не разумею. А што, Аляска і Канада перайшла на другі бок? Так, тут very happy, content, happy, content. Яны, мне здаецца, перайшлі да новай улады. Так, а тут што ў нас атрымоўваецца? Very happy, content. Нічога не разумею, быццам мои сейвы трохі сапсаваліся. Здаецца, тут нешта было. О, не. Так, штосьці нічога не разумею, бо ў мяне амаль па ўсёй захопленай тэрыторыі былі пратэсты. І зараз мне не належыць Канада, ну, частка Канады. Аляска мне таксама не належыць. І тут быццам усе шчаслівыя. Такое ўражанне, будто быццам я не разумею, што адбываецца. Добра. Здаецца, падаткі мае сэнс падкручваць толькі на місіях, якія можна перапрасці на паўхвілін. Я ў сеціве чытаў, што трэба там, дзе яны нешчаслівыя, людзі знаходзяцца там да нуля, трэба адкатваць і пакрыху павялічваць падаткі. Вось, але, конечно, не перабольшваць з гэтага. Але я не разумею, што здарылася, таму што вось па паўночна-заходні, ой, усходні. Паўночна-ўсходнія тэрыторыі яны мне не належаць, але я захопліваў іх, і я гэта добра ведаю. І такое ўражанне, што яны проста перайшлі зноў у бок ворага. Ну, у бок ворага незалежнымі атрымаліся. Вось, вітанне. Вітанне, чатик, як справы? Нормально справы. Не разумею, што сейвамі адбылося.
Вось, але, ну, добра, где контент я на 10% менш зараблю, дзе хэпі нічога не буду мацаць. Так, very happy. Контент таксама на 10% зніжаю. Так, тут контент таксама. Happy, ну, давайте зробім 20%. Very happy таксама не чапаю. Так, ну, здаецца, з гэтым можна нешта рабіць далей. Добра, пачынаем. Зноў Аляска тады. Што рабіць? Так, захоўваем прагрэс перед пачаткам. Пачынаем місію зноў, але сур'ёзна. Ну, як бачыце, вось яны колерам адным зроблены, і вось гэтыя тэрыторыі калісьці належалі мне. А потым скончылі належаць мне. Здаецца, яны зноў незалежнымі сталі. Ну, не ведаю. Добра, экспансію ў Аляску пачынаем. Брыф, што там у нас? І грошы ў мяне неяк. Мне здаецца, сейвы не засейвіліся неяк. Прыколы Амігі ці што? Ці... Ой, як гэта? Спецыяльная прылада, якая дазваляе VH-Load гульні запускаць. Дзіўная сітуацыя. Добра, гуляем як далей. Мабыць, так яно і трэба, як сапраўдныя беларусы будзем рабіць. Так, Assault. Ну, здаецца, тут адныя забойствы павінны быць, і нічога такого. Transfer provided for this mission. Кудысьці мне заляцець трэба. Добра, ацэпт. Ой, не, мне здаецца, сейвы згубіліся неяк. Нешта з VH-Load здарылася. Окей. Працягваем. А нормально так адкацілася. У мяне яшчэ і хэві не вывучана. Але тут, здаецца, лазер, не. Мініган усё ў мяне гэта есть. Не ведаю, што здарылася. Дзякую таму, што здарылася, таму што гэты язык блытаецца. Прошлы ран ён быў забураны. Вось проста. Добра. Ногі. Ой, не, гэта шмат. Вось толькі грошаў я на ногі магу аддаць. Па зброі што? Ну, няхай так будзе, як і было. Ацэпт. Так, як з гукам? Добра, з гукам. Усё працуе. Ой, мне зноў... Тосьці мне не падабаецца, што з сейвамі атрымалася. Але калі атрымалася, дык атрымалася. Ну, канешне. Трэба забіць сябе выбухам. Нормально. Добры пачатак стрыма, канешне. Нешта незразумелае адбываецца з сейвамі. Яшчэ вось што.
Так, ноги. Акцепт. І починаємо. Так, беремо одразу мініган. Калі што, я ніякіх маніпуляцый не рабіў. На працягу тыдня не ўключаў кампутер. Ну, амігу сваю. Вось. І штосьці... Мне здаецца, VH-Load нейкія праблемы робіць. Посмотри, куда пишется, дискета или там диск какой самой Омеги. CF-карточка. Туда все пишется. Там просто есть специальная программа, VH-Load зовется. И там такие специальные наладки есть. Так, и что, он уехал? Mission failed. Ось, пакуль тут размаўляў, траціў мэту. Вось, і там ёсць некаторыя наладкі, што трэба там у файлах прапісваць спецыяльны рэжым, каб можна было захоўваць прагрэс, бо ён можа запісвацца ў RAM-памяць, а не на сам дыск унутрэнні. Вось, і ну, дагэтуль усё запісвалася добра, а зараз нейкая такая халера робіцца. Я не разумею, што адбываецца. Так, давайте зробім так. Пройдзем гэтую місію і выйдзем з гульні, і потым зноў яе запусцім і паглядзім, ці захоўваецца так прагрэс. А то не хочацца марнаваць 2 гадзіны свайго жыцця дзеля таго, каб ўсё стерлася нахер. Мне такое не вельмі будзе падабацца. Так, зноў моды. Моды. Ногі. Ацепт. Ацепт. Все наступныя стрымы ўсё добра захоўвалася. Зараз не здарылася. Ну, халера, я ведаю, што. Так, выходзім з машыны. Так, і чакаем чалавека, які можа збегчы. Так, нешта адбываецца ўвогуле? Так, каго забіваць? Алло. Не разумею. Я унутры ці дзе? Галоўнае, каб той хлопец не збег. Вось ён збегае. Ці ён вось наверсе? Ага. Не. Куды? Што там рабіць унутры? Як трапіць унутр? Не разумею. Ой, ну зараз заб'е, конечно. Зноў нейкі тупняк пачынаецца. Як я гэтую місію апошні раз праходзіў? А, у нас ёсць зараз лоуд. Давайте глянем.
Так, F10. Я ж тыркаю. Мгм. Так что клавіатура не працуе. F10. Добра. Зробім перазапуск кампутара. І калі той сейф не захаваецца. Так, ну што ўжо зараз адбываецца? Ой, старая тэхніка. Добра. Хард рэсетам зробім. Зараз включаем. Бо нешта жорсткі диск, цвёрды диск не запусціўся. І ёсць зараз каннект. Так, ну нешта пачалося, здаецца. Цікава. Ось і пагуляліся. Дзякуй за стрым. Кампутар не хоча працаваць. Што ўжо здарылася? Зараз будзем рамонтам у прамым эфіры рабіць. Так. Чэкнем флешку. Вось. Вось гэта замест цвёрдага дыску. Флешка на 2 гігабайта. Кампакт флеш. Але яна цёплая нейкая. Перагрэлася, здаецца. А калі мы пакладзем вось такую штуку, каб гэтага не зрабілася. Ну, канешне. Самае сапраўднае. Я не на эмулятарах гуляюся. Так, зараз яшчэ гляну, што там пад стол звалілася. А, это нічога такога. Угу. Так, усе правады падключаны добра. Тут усё таксама. Так. Цёплы, цёплы. Тут таксама добра. І тут радыятары таксама. Ну. Робім яшчэ раз. І мне гэтыя зорачкі не вельмі падабаюцца. Уху! Працуе! Працуе! Старая тэхніка, што вы хочаце? Так, ну і флешка таксама працуе. Гэта самае галоўнае. А, ну, если б нічога не працавала, то і у нас бы працоўны стол не рабіў бы. Так, запускаем Syndicate. Мне просто не спадабалася, што на F10 не выйшла з гульні. І гэта такі званочак быў. Ну, добра, што ўсё добра.
На старым жалезе гуляцца гэта заўжды квест. Так, і правяраем. Ой. Вось гэта быў другі сейф стейт. Аляска захоплена. О, чаму? Хэпі контент. Але ж я Аляску апошні раз не захапіў. Нейкая дзіч атрымоўваецца, але ок. Паніжаем до 10 усе контенты. Так, тут хэпі контент. Таксама робім 10%. Хэпі, дзе хэпі, колькі я там 20, здаецца, рабіў. Хэпі, так. Контент. Бо грошыкі не трэба. Захоўваем. Yukon, Northern Territories. Окей, пойдем у Yukon. Personal acquisition, Persuade. Окей, калі Persuade, то Persuade. І зараз вось нейкія наладкі. Нейкія глюкі. Хтось атрымоўваецца, ці картка сапсуецца, ці што. Ён быццам не тыя сейфстейты бярэ, ці што. Моды, окей, што у нас по рэсерчу? Некая халера адбываецца. Так, не крыху менш. Меню. Захаваем у гэты стейт. Ну і пачынаем місію, окей. Go in Persuade. Так, агентура. Што па агентуры? Дзе мне хавацца ад хлопцоў? А вось ужо адзін стаіць. Воу-воу-воу-воу. А чаму так хутка? Яны што і іншых агентаў забілі? Не акцепт. Пачнем лепш тады ў іншай. А ці гэта Yukon і быў? По рэсерчу. Ногі робяцца. А мне здаецца, я іншы у прошлый раз. Не. Да страляй ты.
Гэта ўсё таму, што ў мяне яшчэ новых ног і аховы няма ніякай. Так, трэба хутка ўсё рабіць. Хутчэй, ну куды ты ідзеш? Хутчэй да дзвярэй. І чакай. З вагнямётам. Мгм. А, не. Хлопцы, чё там стаіце? Згарэлі, ўсё. Да куды ты пайшоў? Гэтае кіраванне. О, вось зараз добра. Тэкс, хто там яшчэ? А вось бягуць. А чаму? Так у прошлый раз не было. Ой ты, матька і бацька. Пачынаецца. Усё спачатку. А, я ж загрузіў. ОКРшчык, блядь. Ацэпт. Хутенька бяжым. Я сказаў хутенька і не кідаем яго на зямлі. Памірай ты ўжо. Зараз агентура набяжыць варожая. Вось і чакай усіх тут. Вось я тыкаю сюды. Што робіцца? Гульня зноў гуляецца ў мяне, а не ў яе. Так, там хлопчукі павінны. Ага. У дзвярыма. Стоп. Ось дзе? Дзе бяспечна стаяць, каб яны падыходзілі? Калі можна спытаць, у цябе да Амігі нейкія ностальгічныя пачуцці ці проста платформа падабаецца? Ну, канешне, проста платформа падабаецца, ніякай ностальгіі. І мне ўвогуле ностальгія не падабаецца як тэрмін. Вось як я даўно казаў, ностальгія гэта як лёкі, здаецца. Можна іх выкарыстоўваць, як гэта назавецца, гамеапатычна, пакрысе. Вось, але калі ты кожны дзень гэта ўжываеш, то гэта ў нейкі наркотык перарабляецца і брудзіць твае мазгі. Таму да Амігі ніякай ностальгіі няма, яна проста мне вельмі падабаецца. Як частка гісторыі і ўсяго астатняга. Гэта як можа музыка табе падабацца ці што канкрэтнае. Вось мне падабаецца кампутары Амігі. А не, мініган.
Ну страляй, косы. Косы. Які. І здоров'я не засталося вже. Ой, зараз вибухне. Ні? А мо тут постоять безпечно буде? Деді, а. Радяубав. Так, ну зараз там чекаємо, як оттуль хлопець підбігши. Ну, де ви там? А ось он бяжить. Ось і добре. Ось так і розвіталися. Бывай, хлопче. Так, агентуры больш няма. А вось яшчэ бяжыць хлапец. Так. Ну, цябе яшчэ пачакаем. Добра. Колькі іх там яшчэ засталося? А вось штосьці ён павольны даволі такі. А вось гэтыя ляцяць, вы паглядзіце. Якія шпаркія. Ну, вось мне і срака. Мне здаецца, лепш не ногі. Так. Лоуд робім. А перш за ўсё гэта чэст. Вось. Бо гэта шчыт. І зафандзім максімальна. Не, крыху менш. Бо з бранёй будзе лепш у разы. І толькі одну місію прайсці, і яна будзе ў наступны раз. Ой, на наступны раз. Здаецца, вот чым. Воу, нічога сабе. Ось гэта прыгожа было, толькі я не разумею, як гэта здарылася. Але чакаем хлапцоў. Так, другі. Там трэці. А вось бягуць. Выдатна гараць. Так, зараз знізу яны пабягуць, я так разумею. Вось, так. У дзверы, канешне. Так, ну хутчэй. Ой, гэта было опасно. З двух бакоў. Трохі пэцкнули. Так, дзе наступная партыя? Вось. Не, ну мы тут... А, ён іншым шляхом пайшоў. Так, згарэў на працы.
Наступны. Так, зараз з гэтымі разбярэмся. Калі яны скончацца, то можна будзе ўжо і выходзіць. Кемперская тактыка працуе выдатна. Так, усе скончыліся. Вось гэта што за хлапец. Ці мне гэтага забіваць не трэба? І гэта двайная агентура. Так, пасачым за ім. Калі ён не пойдзе да мяне, то гэта добры хлопец. Ну так, мы регенерировали здароўе. Так, толькі зброю схавай. Можна рухацца далей. Так, каго нам вербаваць там трэба? Так, спачатку. Так, пауза ёсць? Так, пауза ёсць. Агенты жа могуць баявую наркату ўжываць. Яна ўплывае на хуткасць бегу, дакладна пры прыцэльванні ЕТЦ. Заўважыў, ты не карыстаешся. А ў мяне пакуль стымулятараў няма, але я не памятаю, ці ёсць тут стымулятары ці не. О, бягуць. Гэта па мяне. Ой, яны ж па праваму боку. Ой. Добра, тут пачакаем іх. Хлапчукі, я вас бачу. А, ну яны ж яшчэ і кожную сцену ўздоўж. Ну, канешне, зараз сюды. І все толькі па праваму боку. А зараз можна смаляваць. Трохі кранулі. Але, ну так. Не зусім кап. Ось яшчэ бяжыць. О, ну гэты зноў будзе доўга чакаць. Пакуль ён бягчыма да мяне. Ну, здаецца, ўсе скончыліся. Гэта апошні агент. Ау. Чацвёрты. Ну, добра. Ну, гэта, конечно, цікава, як яны па праваму баку бегаюць. Смаляванне вепрука. Я, канешне, яшчэ вось гэты... Так. Вось такія штукі ёсць. І мне здаецца, гэта таксама пра баявую наркату, і яны нейкую стату падымаюць. Але ніводнага разу не карыстаўся. Мне здаецца, трэба паглядзець мануал да гульні. Вось, і там нешта такое пра гэта будзе напісана. Так, павольная агентура, гэта добрая агентура. Её чапаць нельзя. Нельга. Так, хаваем зброю, здаецца, агентура скончылася. Так і ёсць. Ну, вось. Але добра, у наступны раз пачытаю мануал, канешне. Бо ў мяне таксама бывалі моманты, мой хлопец пачынаў насіцца, ну, вось, як вар'яцелы нейкі. Але я нічога такога не рабіў. Але гэта адбывалася неяк аўтаматычна. Так, Persuade. Здаецца, мне трэба кагосьці шукаць. Каб яшчэ не збег.
Вось гэты, што ли? Здаецца, ён. Ну, падыходзь сюды. Я за цябе хутчэйшы. Ну, бро. І чаму ты не персуэйдзішся? Што здарылася? Мозгі лепшы? А, вось. Не разумею, як гэта працуе. Я падышоў да яго. Так, наступнага хлопца трэба яшчэ заперсуэдзіць. Вербавачом. Дзе ён там гуляе? А, убраць. Вось. А то слоты на вербаванне, яны не бясконца ісць іх, карацей кажучы. Ты спачатку бусціш агента, а потым у яго адхадняка зніжаюцца скілы. Штосьці было такое. Ёсць тактыка, і яе трэба трымацца. Здаецца, нейкія кнопкі за гэтыя адказныя. А вось он, наш хлапчук, бегаюць. Ну, канешне, давай за экран забягай. Выдатна. Ну, тэарэтычна я таксама туды магу. Ой, паляванне нейкае. Ён па-за экранам. Я нічога не магу зрабіць. А гэта мае фанаты. Карагоды робяць. Бля, ну хлопча. Я па-за экран магу заехаць толькі на машыне. Але я так магу і забіць яго. Добра, там другі агент бегаў. Дзесьці. Можа, атрымаецца яго ўзяць, пакуль той хлопец па-за межамі экрана бегае. Я нічога не магу зрабіць з гэтым. Той хлопча яшчэ знік. Ну, дота зараз нейкая. А ён там і стаіць, мне здаецца, і не спяшаецца. Ну, мо ты спачатку місію пачынаю зноўку. Нават не ведаю. Так, пашукаем іншага хлопца, іх тут трое, здаецца. А дзе трэці?
такой колькасцю людзей нават Аміга тармазіць. Ці мне гэта здаецца. А не, здаецца. Так, ну ты там не вылез яшчэ, не? Дзе я ўвогуле? Ну сур'ёзна. Не. Давай, самазабойство. Бо так некалькі гадзін прыйдзецца чакаць. Пачынаем зноў? О, не. Лоуд. Ось наш хлопчук. Так. І хутка хаваемся. Хутенько. Нет, хутенько не атрымалось. Ось. І чакаем тут зноўку. О. Так, нет, ты не сюды, ось сюды. І лясы не точым, а хутчэй бяжым за хлапцамі. Вербаваць кожнага. Бо калі яны за экран трапяць, то гэта ўжо гамон будзе. Так, зараз знізу пачнуць. Ой, не. Не куляйся туды. Куляцца вось. Як можна куляцца тым, у чаго няма куль? Вагнямёт, ён што тады робіць? Не страляе же. Так, гэта зараз быў такі апасны момант. Так, скончыліся. Добра. Так, бяжым. А не. Паспяшаўся. Прабачце, конечно, за такую тупку, але ну гэта гульня такая. Ну, можа, я такі хіба тупы. Але ну кіраванне складанае, паводзіны агентуры складаныя. Але гульня ўсё роўна чапляе. Вось, ну, моцна. Так, дзе я там? Вось. Там яшчэ 2 ці 3 агента зверху прыбягуць. Вось, бяжыць. А зараз сюды. Не, вось сюды. Вось бачыце, я клацаю мышкай, ён нічога не робіць. А піксель гэты вольны. Сюды можна ўстаць. Так, ну дзе там? Вось ён. Ёсць. Опа, а гэты як? Пашанцавала.
Ой. Галоўнае дачакацца новага корпусу. Я тады больш бранявы буду. А зараз даволі складана. Бо выносяць даволі хутка. Сэрца трэба новае і корпус. Мусорная скрыня прыгожа гарэла. Так, і зараз шпаркага хлапца чакаем. Вось бяжыць. Праблема ў тым, што гульня даволі складаная, і я яшчэ спяшаюся. І з-за таго, што спяшаюся, раблю памылкі. Ці недастаткова спяшаюся, і таксама раблю памылкі. Вось як з гэтымі агентамі. Іх трэба было вербаваць, а я там нешта патупіў, паразмаўляў, вось яшчэ нешта там такое зрабіў, а ён па-за межай экрана пабег. Ось як і што зрабіць з гэтым. Гэта софтлок нейкі, мне здаецца. Гульня сама ад цябе. О, ну, зрэшт. Трохі пакоцалі, конечно. О, маі хлопцы. Ну, здаецца, ну сапраўды, калі ты у аднаго, ну, сам з сабою гуляешся, вось, ніхто увагу не адцягвае. А тут яшчэ і паразмаўляць трэба. Так і што? Ой. Жывы. Так, вось зараз не. Усё роўно губляць час не будзем. Пойдзем сюды, вось сюды кемперыцца. Куды ты пайшоў? Абэбала. Вось, так, таму глядзіш і на чацік, і там паразмаўляць трэба, яшчэ туды-сюды. У мяне гэта да аўтаматызму ніякага не дайшло. І я ўжо казаў, што стрымы гэта не тое, каб маё, каб мне гэта падабалася. Мне падабаецца больш відосікі рабіць, якія дагэтуль не зрабіў. Але гэта гульня, вось яе пагуляемся ўжо, ну, калі пачаў, так пачаў. І больш пасля яе, здаецца, нічога больш чапаць не буду. Ну, некаторы час. Так, ну дзе агентура там? Я ж вас бачыў. Ну, вы да мяне, здаецца? О, вядома, да мяне. А ты куды ідзеш? Давай бліжэй сюды. Так, пауза. Я смотрю на стримы как на доп-контент, когда можно с автором канала в интерактиве пообщаться. Ну, то так. А калі я нічога не зрабіў, то гэта мяне нейкі такі разрад стрымера пераводзіць, што мне не зусім падабаецца.
Як першы гікаўскі мяне таксама назваў, што я стрымер, вярнуўся. Але я не стрымер. Я блогер. Вось так мяне яшчэ ніхто не агіджаў. Крыўду гэтую я, канешне, запомню. Так, а зараз мы ляцім персуэдзіць. І штосьці, мне здаецца, цябе таксама трэба. Ну як? А, калі побач хтосьці. Вось гэта механіка, канешне. Калі побач чалавека завербаваў, то толькі тады можна і агента. Але гэта лухта нейкая. Інакш не працуе быццам. Так, дзе наш? Бегае там. А вось ён. Так, уключаем. А што, тут ты не можаш хадзіць? О, а гэтага з першага разу змог. Так, і трэці агент яшчэ дзесьці. Спадзяюся, вельмі спадзяюся, ён не... Кіраванне зноў драчыцца пачаў. Ось, спадзяюся, трэці агент не па-за межамі экрана. Але штосьці мне падказвае, што ўсё дарма. Спёка якая на вуліцы, вы ведалі. А где ты там? А вось, гэта ты? Здаецца, яно. Не. А каго тады? А, ну, канешне, ён па-за межамі экрана. Вылазіць адтуль таксама не збіраецца. А, не. Вось гэты? О, дык тое што, шанец ёсць. У кошкі-мышкі зараз нейкія гуляцца. Ну, добра. Ну і добра, што не па-за межамі экрана. Вось ногі бы мне пахутчэй. Ну. А ты мой, не, хлапец? Мой хлапец. Шукаем ахвяру. Дзе ён там? Час супраць мяне гуляе толькі. Не совсем разумею, каго мне персуэдзіць. Але калі яшчэ ліміт вербоўшчыка скончыцца, то ну гэта ўвогуле весела будзе. А, вось гэты.
Вось калі ласка, няхай гэта апошні будзе і ўсё. І тады місія скончана і добра. Ну, выглядае так, што гэта ён. Ну, хутенька, хутенька. А вось ён бяжыць па-за экран. Evacuate. Yes. Yes, гэта здарылася. Сапраўды. Так, агентуры няма? Няма. Куды бегчы? Так. Куда? У правы бок кудысьці? Мне здаецца, гэта яшчэ і мост трэба прайсці. І вось яно дзесьці вось там будзе. А, не, побач, побач. Сюды, сюды. Ну, я ў кропке. Яшчэ хлапцоў маіх чакаць. Каб кожны падышоў, канешне. А астатнія ўсе, канешне, дзесьці заблыталіся. Бля, чароўная гульня. А вось гэты знайшоў мяне. А трэці? Астатнія дзе ўсе? Ну, зараз яшчэ і па ўсёй мапе іх шукаць. Хто дзе там заблукаў. Так, мо тут яшчэ є хтосьці. А вось мой хлопец. Один, два, три. Ну, давайте паспрабуем. Мабыць, зараз атрымаецца. О, чатырох ідуць. Ес! Ес! Выдатна! Так, захаваем прагрэс. Тры. Напрыклад. Так, вот, ёсць. І вось зараз паспрабуем. Так, не. F10. Зноў не працуе. Так, ну, давайте зноў паспрабуем перазагрузіць кампутер. І паглядзець, ці захаваўся той save state. Так, ну, здаецца, зараз усё добра. Ініцыялізацыя. Не?
Так, гарячий чи ні? Ну, такі нормальні. Так, знову не хочу. Тоді хард ресетом. Потім треба буде поглядіти, що там з комп'ютером здарилося. Чому він так кепсько працює. Не хоче флешка робити, чи що, не розумію. Щось із флешками, здається, здарилося. Так. Это на месте. Тут так само все на месте. Но не настолько гаряче. Сопроцесор так само. Тут так само добрая температура. Не вельмі таки. Чому PCMCI порт ми гарячу не розумію. Тільки. Так, достав. Усунув знову. Так. І зновку. Зараз повинна працювати. А мог это PSSC нечто не так робить. З-за пилу. І пу-пу-пу. А, ці я не включив jeszcze. Флешка вийобується. Ось 100%. Працює, не чапай. Як казали мудрейші. Ну, калі ласочка. Ну, такое собі. Так. Поглядім, што у нас тут атрымоўваецца. Так, як он увогуле без флешки зараз запусціцца.
Нешта ж патрэбна быць. Так, гэта ўжо выдатна. Таму справа ў флешцы. І што ты не хочаш? Усё ж было добра. Так, ну, ужо адным пытаннем менш. Гэта 100% флешка. Зараз глядзім. Ці нейкія кантакты я там задзеў. Ну, давай, давай. Так, міргаюць ужо. О. Добра. Здаецца, ведаю, у чым справа. Трэба будзе папердоліцца самастойна, конечно. Ну і флешка, яна, канешне, не такая, каб вау, выдатная. Я на Алікі набываў самую танную. Але як пішуць па форумах і па іншых месцах, трэба, ну, каб флешка такая, ой, як гэта завецца, Industrial Flash, каб была. Якая можа працаваць дзе толькі можна, у якіх толькі можна гэтых умовах. Вось, і каб даволі хуткая была. Ну, гэта, здаецца, таксама хуткая, але акселератор таксама можа рабіць, каб самастойна паскараць флешку. Вось, і гэта, ну... Я не ведаю, што адбываецца. Ну, я ўпэўнены, што... Ёбаны рот! Вось гэтага яшчэ не хапала. Ось, праграма VHD Load завецца. Адчуванне, што лепш з эмулятара дыскавода гуляцца і не ябаць галавы. Бо штосьці мне гэты VH-Load, ну, праблемны ён нейкі. Канешне, сейву няма. Мгм. Мгм. Самое что лучше не брать, сколько у меня... Ну, ну яна працавала. Так і... І чамусьці F10 не працуе. IDE. Так, там IDE. Інтерфейс. Ну, мікро такі IDE. Так, як там... Трэба лезці ў Google. Стоп, якая там гульня была дагэтуль, якую я гуляўся, каб сейф-стейты захаваць. Каб яны ў RAM-памяць не лезлі. Так, ну што, я вас віншую. Мы на пердолінг стрыме. Клавіятура, што не працуе? А, не, працуе. Зараз будзем глядзець. Так, што там кажа? Лезем у Google.
не захоўвае дапісаць. Так. Дзе ў нас гэтая гульня ляжыць? Яна ляжыць у гульнях. Крыху пачакаем. Syndicate. Так, что там мне Google отказал? Так, не, нечто не так было. Ну як? Тое, што гэты глюк атрымаўся, гэта захавала мяне ад таго, што я мог заруініць гульню тым, што налогі рабіў такія падаткі, прабачце. Вось. Але новыя сейф-стейты не пішацца чамусьці. Мне здаецца, яшчэ флешка пачынае кепска працаваць, таму што яна грэецца. Вось гэта рабіць не трэба. Трэба штосьці з вентыляцыяй зрабіць. Так, як там у нас увогуле працэсор? Калі корпус закрыты, там паветра ніяк не гуляюць і павышаецца тэмпература з-за гэтага акселератара. Вось трэба нешта зрабіць такое. Так, але спосабы, каб выправіць гэта нешта не тое. Не, калі б флешка сканала, то ты б не бачыў вось гэты шэры працоўны стол. Але я зараз шукаю. Ну, працэс не хоча захоўвацца, бо гэта як яго? VHLoad праграма завецца. Вось. Яна дазваляе запускаць гульні, калі яны там на 5, 10, на шмат якіх дыскетах, каб не маркетавацца з тым, што адну засунуў, высунуў, другую засунуў, высунуў, трэцюю. Гэта час ідзе, плюс гэты інтэрфейс, ён даволі павольны. Ён вельмі павольна працуе, гэта доўга чакаць. VHD Load робіць так, каб яны адзін за адным ішлі, і час не марнаваўся толькі. Але там ёсць некія налады, каб сейф-стейты захоўваліся ў RAM-памяць, а не на саму флешку. І мне здаецца, гэта зараз так і працуе. І гэта хуйня. Я хачу ад гэтага пазбавіцца. У мяне ёсць эмулятар дыскаводу. Дзе ён там валяецца? Ён тут ці не? Зараз. Ну, затое у нас размаўляльны стрым зараз. Пашукаю трошки. Вось, дарэчы, родны.
Цвёрды дыск. Так, не бачу. Ці вам бачна? Вось. Гэта родны цвёрды дыск самой Амігі. Маленечкі. 2,5 дюймаў. Вось. Вось такі ён быў. Бля, які ён громкі. Так, дзе мой прылад? А, вось. Гэта без корпусу. Вось, корпус дзесьці ляжыць, а вось. Вось, гэта корпус сам, і вось гэта эмулятор прываду. Працуе ён вельмі выдатна. Лепшы. Я нават сказаў бы, што гэта лепшы. Але сам інтэрфейс, ён даволі павольны. Ну, гэта хлопікаўскі. Вось, ён не хуткі, там доўга грузіцца ўсё. І таму такое сабе. Але, ну, такое амаль аўтэнтычнае нешта. Я туды яшчэ п'езадынамік усунуў, перапрашыў яго. Вось, і п'езадынамік усунуў. Вось ён, маленечкі такі. Здаецца, вам увогуле не бачна. Зараз фокус зараблю. Вось. Гэта п'еза мікрафончык, ці як ён там завецца. Вось. Ну, гэта таксама наладкі, каб туды-сюды знешнім інтэрфейсам кіраваць можна было. Гэта дысплей, тут все свеціцца як можна. Ну і флешка. Вось. На флешку гульні записываецца і працуе ён як звычайны дыскавод. Так, нешта я мутны. Вось, працуе ён як звычайны дыскавод, а банкі памяці, ну, дыскеты гэтыя, ты вось гэтым круцілкай пераключаеш. Вельмі зручная штука. У відосе я таксама пра яе буду агляд рабіць, як гэта ўсё робіцца. Вось, але гэта не хутка. Гэта аўтэнтычна, вось, але гэта не хутка. Таму я карыстаюся, як я ўжо казаў, гэтым WageLoad, які ўсё ў адзін файл, ці там як яны робяць, не ведаю, піхаюць, і вось так гэта працуе. Так, і вось я шукаю, здаецца, slave icon information. Не, гэта не яно. Зараз яшчэ пачакаем. Ой, пашукаем. Я пачакаем сказаў. Так. Ёсць яшчэ нейкі спосаб. Зараз паспрабуем. Так, S. Гэта нам на сістэмны дыск трэба палезці. Workbench. S. PicoIDE это уже HDD эмулятор, не FD. А, ну, тады не ведаю. Можа і так. VHDLoad prefs. Это cleanup, startup. Ось он, prefs. А дзе куды яе пісаць? Так, чытаем далей.
Откройте. Ага, так. Здається, знайшов. Угу, угу. Так. Редактировать. Як яно там? Мгм. Дзе гэта двукроп'е? Не. Таксама не. Клавіатура зусім не адпавядае таму, што на ёй напісана. А, вось. Ага, во. HD load. Prefs. Так, вось яны налады. Так, а стоп. Pico ID гэта ўжо HDD эмулятор, а не VDD. Тады сэнсу няма. На Амігі гэта і так ужо добра працуе. З гэтымі флешкамі і астатнім. Нават цвёрды дыск таксама можна падключыць. Я пагуглю, што гэта такое, цікава. Але, здаецца, на Амігу не будзе маць гэта сэнсу. Так, окей. І што трэба напісаць? Ці ёсць тут ужо гатовы варыянт? Postdisk, execute startup. Debug key. Current pass, config, delay, chip. Не, здаецца, тут гатовых наладак ужо няма. Так, што там далей? Save path. А, не, вось яшчэ. Quit key. Ну вось, F10 я яго пісаў, чаму не працуе? Цікава. А вось, Save path. Вось ён гатовы і знайшоўся. Выдатна. Выдатна. І куды мы будзем гэта ўсё захоўваць? Таксама, мне здаецца, на флешку. А гэта ў нас які кірунак? У якім шляху трэба? Так, гэта сюды. Так, shell можна зачыніць, здаецца. Зачыняйся. Ой, капрызулі. Добра. Так, гэта cancel. Таксама зачыняем, гэта зачыняем. Трэбна. Дзе там яно было ў нас? Quit, save pass.
Мгм. Так, а куды мне сапраўды захоўваць гэта? У Games. Пу-пу-пум. Новую папку зробім і назовем яе мгм, 1 saves. Окей. 1, каб была ў самым версе. Ага. Так, что тут у нас? Это был. Ага. Так, добра. Папка ёсць. Тады сюды. Пішам. Main. Двукроп'е. Main Games. Так, зараз будем шукаць. Не тая. Вось. Games. Ой, не. 1. Сейвы. І тут у нас павінны захоўвацца ўсе сейв-стейты. Так, усё main. Games. Шлях верны. Окей. Так, што яшчэ трэба запісаць? Не, конечно, такой shell в компьютере это отвал башки, хотя это вроде уже более поздний workbench. Не, такий shell был и на першем, на самой першей версии. Як бы гэта сказаць, гэта не Linux, не трэба блытаць з Linuxам, але натхняліся Linuxам, калі гэты shell рабілі. І ён даволі круты. Windows 1.85 выйшла, але яна не была шмат задачная. А гэта вось. Вось у мяне колькі акенцаў, што я магу рабіць. Вось у мяне яшчэ круціцца другая наладка. Я магу час запусціць, паглядзець, музыку ўключыць. І ўсё гэта будзе працаваць і не жэрці рэсурсы компьютера. О, sysinfo. Давайте пакуль покажу вам sysinfo свой. Так, пал, канешне, вось гэта у мяне працэсар акселератара, які стаіць. Спід-тэсты робім. Крышечку пачакаем. Вось. Это у нас яшчэ вышэйшы за Amiga 3000. Колькі флопсаў. Ось, і выдае дзе герцы. Не хоча паказваць. Ці я ўжо вось, 36 мегагерцаў. У мяне зараз акселератор працуе. О, даволі такі хутчэй, чым у Amiga 1200.
Адзіна яшчэ тайловая была, тут прямо кошкі. Ну так. Такое толькі было ў Лінукса, зноў шматзадачнасць, і ў гэтым, як яго, у Макінтошы. Вось. Больш шматзадачных кампутараў на той момант не існавала. Так, я ўжо забыў мэту, што я збіраўся зрабіць. Так, яшчэ налады пашукаю, што там трэба. Так. Здаецца, ўсё яшчэ зрабіў. Мгм. Так, здаецца, гэта ўсё. Так, што там далей? Захоўваем. Так, а чаму Escape не працуе? Так, штосьці не разумею. Unix, Linux, ты з Linux, здаецца, блытаеш. Unix, ён куды раней з'явіўся. А, сам я сляпы, у вочы даўблюся. Так. Я про Unix сказаў, так. Ці я про Unix казаў. Так, чаму не працуе Escape? Быццам нейкія клавішы адваліліся. Так, я не памятаю, ці тут ёсць тэсты. Не, тут тэстаў няма. Быццам некаторыя клавішы не працуюць. А што здарылася? Чаму так? Не, тут усё окей. Вось сам эдитор, хтосьці не працуе. Так, давайте почитаем, что там мне. Пердолинг стрим, конечно.
Бит сам escape і function клавіші не працоўныя. Мгм. Так. Яшчэ знайшоўся спосаб гэта рабіць. Control. Окей, што далей? Мгм. Конец файла. М. Так, і появилась надпись з'явіўся. Так, як ён там завецца? End of file. Так, добра. Пішуць, што павінна захаваць. Канешне. Так. А, я shell не мог зачыніць, таму што... Так, зноў add sys. Где там яно было? Ой, не, S. Просто S. HD. Load. Кропка. Prefs. Ой. А, ну ён да рэгістру не чутны. Не. Цікава. Калі трэба да рэгістру чутны, калі не трэба не чутны. А, load. Капс. Я load. Літару D не напісаў. Так вось, глядзіце. І так яно павінна спрацаваць. Ось, не чутны да рэгістру. І глядзім. Quit, ага. Saves таксама добра. Ага. Всё зараз павінна працаваць. Толькі каб не пахерыліся сейвы, якія былі. Так, ну што, спрабуем. Вітаю ўсіх, вітанашкі. А у нас тут пердолінг стрым. Оп, рамантаваў Аміга. Ну, як рамантаваў, наладкі нейкія рабіў. Таму што сейвы не сейвіліся. Зараз спрабуем паглядзець, што ў нас зараз атрымаецца. Так, ну. Так, і зробім тест. Ой.
Так, гэта ўсё ёсць. Захаваем. А ну гэта тэставы. F10. Ну не працуе F10. Чаму? Ну добра, гэта ўжо самастойна пагляджу, што здарылася. І зараз зноwu сіні, тут не сіні экран на смерці, а як он завецца? Guru Meditation. Вось, яго так празвалі. І вось галоўнае, каб гэты Guru Meditation не з'явіўся. Аналогія сіняга экрану. Так, ну і чым? Нічым, так? Так, а што у нас у корпусе? Так, чырвоны колер, канешне. Не хоча працаваць па-добраму. Таму выключым канкрэтна сам кампутар. І зараз глядзім зноўку. Ну, а чаму? Workbench яшчэ не хоча працаваць. Так, зноўку. Адключаем флешку. Зноў далучаем. І ўключаем зноўку. Ну, давай, Magic, рабі Magic. Тяжко со старыми компами, конечно. Вось флешка міргаціць нешта. І зараз скончыў. Оп-па-па-па. А што гэта было? А гэта што, не справа ў флешкі, а ў чымсьці іншым? У скарце, мабыць. Так, ну самі бачылі там. А, ну вось. Дык кампутар тады працуе выдатна. Гэта ўжо, здаецца, у SSC там нешта выёбваецца. Мабыць, ён там рэзалюцыю экрана неяк не мог адлюстраваць ці што. Ну, гэта не галоўнае. Зараз паглядзім, што ў нас з сейф-стейтамі атрымоўваецца. Не, з флешкай як высветлілася нешта добра. Праблема ў тым, што я зноў кажу, у мяне ёсць акселератар, і ў яго ёсць функцыя паскарэння любой флешкі. А да гэтага, ну не да самой Амігі. Ну, увогуле, патрэбна, каб... Так, не так. У мяне новая версія акселератара. Старая версія была даволі такая чутная, чулівая, я б сказаў. Да таго, хуткая ці не хуткая флешка. Новая версія акселератару, яна дазваляе сама паскараць абмен дадзеных з флешкай.
Вось і там ужо гэта ну не так крытычна, каб было, каб флешка сапраўды была хуткая, ён сам яе паскарае. Вось. Таму што на старой версіі акселератара, если б калі б у мяне была кепская флешка, яно б увогуле не працавала. Так, не хоча? І окей. Так, зноў soft reset. Але то, што флешка хуёвая, гэта 100%. Тут нават і спрашацца не буду. Але і яно працавала, яно працавала. Окей. Не хочаш так, зробім інакш. Незапланаваны стрым, канешне, атрымаўся. Але мне здаецца, гэта таксама цікава, ну што пердолінг і ўсё гэтае. Крышачку, канешне, пагуляліся. Але не тое каб. Так, там быў інакшы спосаб сейвіць гульні. Гэта наладкі ў самой гульні рабіць. Так, што тут у нас? All files. Ну, пуста, нічога няма тут. Тады шукаем саму гульню. Syndicate. І гуглім, як я там рабіў Астоп. Мне здаецца, ёсць гульня, у якой я гэтыя наладкі рабіў. Зараз мы нічога не скончым, пакуль я нават перапынак рабіць не буду. Зараз вашее здароўе. Пап'ю вадзічкі. І так, як гэтая гульня называлася, успомніць бы, а то запамятаў. Нет. Quest. О, Heroes Quest. Мне здаецца, яна. Ці не яна. Зараз побачым. Не. Вось. Не, здаецца, не яна. Добра, гэта не Hero Quest, а ў якую я яшчэ гульню гуляў і там захоўваў прагрэс.
Settlers, вось. Settlers. Досканала. Знайшоў. Вось, і тут наладкі. No right cache. Вось яно, я знайшоў. Так, як гэта пішацца? Зараз. 3 секундачкі. А тут рэгістр вельмі патрэбны. No right cache. Дарэчы, Settlers гульня просто... Ой, не, тут памылачку зрабіў. No right cache. No right cache. Выдатна. Вось у мяне там таксама былі праблемы з захаваннем прагрэсу. Але з сіндикатам усё было выдатна. І толькі зараз штосьці такое здарылася. Так, добра, мы шукаем Syndicate. Syndicate. Вось ён. І нам патрэбна... Так, вось гэты файл. Information. Так, new. А дзе там new? Так, вось тут главное не нашкодзіць самому сабе. No right cache. Enter. Вось, дзе патрэбна з'явілася. Так, і робім сейф. Добра, добра. Так. І глядзім зараз. Крыжуем пальцы. А мы штосьці з тобой размаўлялі пра Hero Quest і гэты Warhammer. Не памятаю. Ну, магу паказаць потым, як оно выглядае. Так. А ці захаваліся тыя? Угу. Давайте вось гэты save state запустим. Так, і захаваем, напрыклад, зноўку. Вось у гэты банк. Трэці. Сейф. І вылятаем? А не, зараз ён павінен як трэба захаваць. У Settlers... У Settlers таксама так было. І гэта павінна працаваць будзе. Так, так. Угу. Запомнили. Так, F10, конечно, не працуе. Ну, тады зноў hard reset'ам. Выключаем. Выключаем зноў і глядзім. Так, зараз ініцыялізацыя пабудзе крышачку. Да, я видел, это точно он. От Game Workshop, который потом, собственно, Warhammer сделали. Вроде даже сюжетно с Warhammer Fantasy связан.
Ды ну, сур'ёзна? Гэта тэма для сапраўднага гульнявога гісторыка. Таму геймер, канешне, мяне не глядзіць. Вось, але, ну, ведаеш, цікавая тэма насамрэч для відоса, калі там усё гэта паглядзець, парыцца. Так, зараз нас, канешне, цікавіць, ці адпрацавалі софтстейты, але мне здаецца, што зараз усё будзе працаваць як трэба. Я толькі не разумею, чаму першыя разы сейфстейты рабіліся як патрэбна, а потым пачало ўсё глючыць. Вось гэты момант незразумелы, канешне. О, якая спякота. Так, Moment X. Сапраўды я б, ну так, у Hero Quest пагуляў бы. Другі, канешне, другі. А першы ён трохі, ну, першы. Так, добра. Сейвы працуюць. Вашае здароўе, хлопцы. І дзяўчынкі, калі ёсць. Яно працуе. Ну, так, колькі ўжо часу засталося? 2 гадзіны ўжо. І з гэтага, мне здаецца, 1,5 гадзіны я маркетуюся з гэтым сраным, ну, добра, не сраным, так, не. Не хвалюся, гэта не да цябе было. Ты не сраны, ты выдатны кампутар. Вось. Не з кампутарам, а з VHLoad праграмай. Блядь, канешне. Так, ну, одну місію пагуляемся. І так, ну, будзем скончваць. Але зараз ужо всё працуе добра. Усё працуе добра. Ацепт. Так, research. Што ў нас? Вось і хэві гэты. Так, пачакайце. А мабыць, тут што засталося? Не. Амаль не сапсаваў усе сейвстейты. Тады гэта што атрымоўваецца? Апошні стрым, які быў, ён не захаваўся. І гэта мяне, дарэчы, выратавала, таму што я зруйнаваў гульню там. Выдатна. Ну, ведаеце, не так кепска, як магло атрымацца. Вось гэта добра. Так, зноў глядзім контент. Тут до 10 робім. Very happy. Тут до 20. Так, тут у нас што? Контент. Ай, як вы задзяўблі. Падаткі вам толькі зніжай. Very happy застаецца як ёсць. Таксама. Грошай будзе хіба менш, але менш пратэстаў. І ў наступны раз падаткі ўвогуле не чапаем ніколі. Так, і тут усё добра. Ну, давайте сюды захоўваць. Зараз яно памяргаціць крыху.
Так, і пойдзем Юкон ці паўночна-ўсходняя тэрыторыя. Заходняя. Брыф. А так, не-не-не, чакайце. Меню. Не пачытаў. Personnel acquisition. A squad of early model agents has... Your squad must enter the city and persuade them. Persuade. Ну, добре, вербовка. Reload, reload, reload. Саме. Reload. І тут буде reload. По ресерчу. Моды. Грудак. Другая версія, каб броня была больш вялікая. Не больш за 100. Accept. Захоўваем пачатак місіі. Ну, зараз гэта толькі жудасна выглядае, крышку. Яно міргаціць, усё так робіцца. Але гэта нармальны працэс для VH-Load. Добра. І пачынаем гульню. Мо зараз атрымаецца пагуляцца. А, гэта ўсё тая ж. Памірай. Ну, затое мы ведаем, якія праблемы былі ў нас. І зараз гэтага ўжо больш не будзе. Толькі, канешне, зноўку ўсё гэта прахадзіць. О. Ай. Але, здаецца, мая аўдыторыя, як сапраўдныя беларусы, умее цярпець. Таму ўсё добра. Але гэта сведчыць аб тым, што больш праблемаў не будзе. Як і хацелася. Крышачку пацярпелі і ўсё. Так, апасны момант быў. Уважліва трэба быць. Гары. А, вось гэты апасны момант. Вось. Так, ну давай, я бачу цябе, вось он. Ось яшчэ адзін падыходзіць. Згарэў. Так, і там яшчэ двое патрэбна бегчы, не? Ці ўжо можна падыходзіць? Так, ну, здаецца, ўсё. Тактыка ўжо ёсць, зараз хутчэй гэта зробім і нармальна. Так, а ці можна цябе? Ну, можна. Здаецца, што гэта не трэба было рабіць. Але што зроблена, то зроблена. Хутчэй, хлапчукі. Так, а калі мне нажаць S? Нет, ніякіх стымулятараў не было. Так, і зараз там хлапцы павінны бегчы. А мне толькі схавацца вось дзесьці. Ну вось дзесьці.
Ай, ну всё, мне здаецца, гамон. І гэта з-за таго, што... А вось. Ну ўсё, добра. Зараз усіх чакаем. Вось яны ўжо і бягуць. А чаму адтуль? Пашанцавала. Ён забег унутр будынка. Бо вось гэтага хлапца могуць забіць, і тады місія будзе зруйнавана. Так, ну, бягіце хутчэй ужо. Я вас бачу. Несліся там. Вось. Апошні, спадзяюся. А чаму з таго боку пайшоў? Мне там незручна цябе забіваць. Я так не звыкла. А, ну добра. Так, усе скончыліся? Усё. І хутенька ляцім персюэйдзіць. Так, пабеглі. Куды ён там паляцеў? Где наш хлапец ходзіць? Таксама ПЗ экран вырашыў. А, не, вось. Добра. Адзін ёсць. Так, а дзе там мой хлопчык другі? Загубіўся. А, ён унутры будынка. Так, трэці. Дзе трэці? Не бачу. Так, чакайце, мабыць, ён тут дзесьці. А, вось, вось, вось. Ён. Але... Не. Чацвёрты агент не там бегаюць. Не бачу, а вось ён ты. Знайшоўся. Толькі не трэба ў будынак заходзіць. А дзе я? А вось ён я. А так гэты што, на месцы тэпчацца толькі? Хутенька сюды. Выдатна. Так, апошні дзе? Вось гэты? Ну, гэты раз сапраўды ўсё хутенька прайшло.
Зараз толькі вось апошняга хлапца захопім і ўсё. Але ж як? 2 гадзіны маркетаваліся. Ну, спадзяюся, гэта было цікава. Зрэшты. Так, толькі не па-за экран. А, не, ну там ён нікуды не згубіцца. Твою галаву бачна. Ёсць. Ёсць. І зараз эвакуацыя. Так. 3, 4, дзе знік? Дзе згубіўся? Ён сам можа прыйсці. Яго інтэлекту хопіць. Так, першы, другі. І астатнія дзе? А, вось гэты сам падыходзіць. 3. А, з 4. Ну ўсё, выдатна. І можна зараз ціснуць прабел. Mission complete. Угу! Так, захоўваем сюды. Так, добра. А, стойце. Паглядзім, як тут very happy. Ну, канешне. 10% на падаткі. Яшчэ б яны хэпі не былі. Так, паглядзім. Паглядзім, што ў нас. Yes. Ці не? А, вось не. Яны ёсць. Так, добра. Окей, працуе. І мы ўжо 2 гадзіны гуляемся, на што большая рэшта часу пайшла на наладкі і ўсё астатняе. Так, пакажу. Hero Quest. Другі, канешне. У свой час яна мяне таксама вельмі зацягнула, калі сеў яе гуляцца. Вось, ну, яна таксама крыху павольная была, я яшчэ на Amiga 500 у яе гуляў. Мікрафон, так. Я на Amiga 500 у яе гуляўся, і там даволі тармазная была. Але з акселератарам там ужо ўсё значна хутчэй. А музыка там якая? Ну, там хіба толькі музыка. Зноў такі ні гукаў, нічога іншага няма. Там, здаецца, у мяне сейваў не засталося, але гэта не галоўнае. Ну, вось, прывітанне. Уф. І на яе запуск каля 3 дыскет патрэбна. Ну, вось, каб гэты відосік паглядзець. Гэта адная толькі дыскета.
Мову можна вибрати. Так, робимо паті. Ну, тут не так уже потрібно, кого що. Але так можна одним героєм гулятися, ті великую пати робить. Меня на Миге игра квест про Эльвиру зацепила, но играть немного больно. Эльвира тяжкая сдается. Ну так, есть такое. Так, это прокачка. Ангорг, это наш воин. Ему домаксов сюди. Маю домаксов. Не ведаю на его, что я роблю прокачку, бо все равно гуляться не збираюсь. Але музыка, якая музыка? И полетели у подорожжя. Ну, гэта брыф. Што трэба рабіць? Блін, ну і зноў гульня старая. Першы сейв рабіць ну ўвогуле не мае ніякага сэнсу, бо ну ты спачатку ўсё роўна пачынаеш. У самом працэсе гульні таксама нельга рабіць сейвы. Але вось тут першы босс, ну як бы так сказаць, я 4 новых паті рабіў, каб толькі гэтага босса забіць. Ён даволі складаны і неверагодна дужа. Так, ну і вось сама гульня. Мяне як добра чуць? Ці музыка гульні даволі гучная? Яна пакрокавая. Так, шкілет. Ось. І б'ем яго. Усё, забіты. Так, запамятаю. А вось. А не, гэта пошук. А, перагарнуць страніцу. Так, гэта маг. І лепш ману яму не сапсаваць і пакінуць да боса. Бо інакш ніяк. Усё добра, як па мне. Ну і выдатна. А то мне здавалася, што музыка вельмі гучная. Так, і мага хаваем як мага хутчэй. Так, перагортваем старонку. Гном, які ледзь ходзіць, але даволі дужы і можа пасткі знаходзіць. Ось адразу чутна еўрапейская гульня. Музыка, якая музыка? Ну, слабы даволі чувак. Перагортваем. І зараз монстры ходзяць. Забіў. Гульня такая даволі атмасферная, медытатыўная. Я спачатку нічога не разумеў, як што рабіць. Ну, так, яна складаная, можна сказаць, але не максімальна. Ну, гуляцца можна.
як гэта завецца, чэлендж ёсць. Вось, але ўсё цярпіма даволі такі. Так, адчыняць дзверь. Вось яно. Все правильно раблю. Куда ты? А, гэта я мышкаю клацнуў. Так, забей яго. Блин, гном, канешне. Столькі мала крокаў мае, але такі дужы. Так, а гэтым пошук зарабіць. Нічога няма. Гэта сумна, канешне. А, вось гэтыя замбакі стаяць. Таму лепш выйсці адсюль. Дык стрым гулі. Не, мы ўжо гуляемся ў сіндыкат, яго трэба прайсці. І як я казаў, я не стрымер, гэта не зусім маё. А гульня выдатная, канешне. І вось, да, але ў гэтую гульню вось сапраўды можна размоўныя стрымы рабіць, таму што тут ніхто цябе ў шыю не гоніць, усё даволі павольна, падумаць можна, кожны крок пралічыць, і ўсё даволі класна. Так, Гринберт. А давай ты пачакаеш лепш. І так, Стомброл таксама лепш не хадзіць. Замбакі стаяць на месцы. Вось, лепш ану горам. Гэта воін, наш ваяр. Так, накідай гэтаму ў жбан. Што не забіў, нічога сабе. О, вось гэты музыкі момант, мой самы улюблёны. Дудачка як гэта грае. Ой, зараз атрымае наш ваяр. Так, магам. Так, праз сваіх хлапцоў можаш прайсці, добра. Ну і чакай дзесьці тут. А пасля сіндыкату, ну можна. Я ўвогуле хацеў гэтага мегаламанія пагуляцца. Але, ну, мабыць, можна і ў гэтую. Ну, але яна такая доўгая, даволі доўгая. Гэта ж РПГ. О, вось. Камера скончылася, таму можна, здаецца, і скончваць стрым. Добра. Дзякую усім, хто прыйшоў. Вось, хто паглядзеў мае пакуты на тым, як я наладжваў кампутар і WHLoad, каб можна было сейвы рабіць далей. Вось. Але ўсё. Я ўжо крышачку стаміўся, таму будзем скончваць. Дзякуй усім, хто завітаў на мой стрым. Да пабачэння.